двориці будували. Яны б ніколі не разбураліся. Да топи треба було за парада ісці. Зараз я вам покажу, як гэта павінна выглядаць. З кубікаў зраблю менавіта такую крэпасць, сфотаграфую і ва ўсе часопісы свету адпраўлю. Глядзіце уважліва і вучыцеся. Спяшацца не трэба, справа адказная. Топа! О, Топа, я тут! Буслік бяжыць. Ой, Але ж выбачай, птушачка, я заняты. привітання, Топа! Вітання, Буслік. Я зусім крыху спазніўся, выбачай. Спазніўся, дык спазніўся. Але я ўжо тут і не з пустымі крыламі. Не з пустымі, дык не з пустымі. Топа, пачынай ужо. Буслік, я даўно ўжо пачаў, а ты мне перашкаджаеш. У цябе фокус з кубікамі, так? Ну які фокус, ну які фокус, у мяне крэпасць. Крэпасць? А фокусы? Фокусы, ой, фокусы, фокусы, фокусы. Ха-ха! Ага, ты ж абяцаў сёння вечар фокусаў, забыўся? Хто забыўся? Я забыўся. Ха-ха-ха! Ну як ты мог такое пра мяне падумаць? Нічога я не забыўся. Выдатна. Уладкоўваюся паўтуямі. І вось я гатовы глядзець, захапляцца. А можа я нават разгадаць які-небудзь фокус змагу. Уладкоўвайся, Буслік, уладкоўвайся. А гэта ў цябе што? Рэквізіт. А на што табе гэтая тканіна і кошык? Для работы у кожнага фокусника павінны быць такія. Так, а што далей? О, цукеркі. Зраблю фокус з цукеркамі. Буслік, мне для фокуса цукеркі спатрэбяцца. Можна ўзяць 3 штукі. Можна. А я, здаецца, здагадваюся, што ты зараз пакажаш. Ты з 3 зробіш 5. Выдатная подказка. Буслік, Ага. увага! Я хаваю цукеркі ў чароўны кошык. Вось колькі ты бачыш цукерак? 3. Правильно. Так. Закрываем. Так. А цяпер адвярніся. А чаму адвярніся? Я хочу сачыць за твоімі лапкамі. Буслік, фокусы бываюць розныя. У гэтым ты павінен адвярнуцца. Ну добра, адвярнуўся. Цікава, а ці смачныя гэтыя цукерачкі? З нясмачных фокус не атрымаецца. А гэта мне не падыходзіць. Таму трэба цукерачкі пакаштаваць. Буслік, глядзі! Здорово! Ты цукеркі ператварыў у кубік? Ага. Як гэта ты зрабіў? О, Буслік, справа доўгай вучобы і практыкі. Топа, ну ты сапраўдны фокуснік. А гэта што? Гэта што такое? Гэта, Ты што, з'еў цукеркі? Гэта фокус такі. Эх ты, не фокуснік ты, Топа, а падманшчык. Буслік, ты нічога не разумееш. Гэта такі фокус. Не, я ўсё разумею і з падманшчыкамі не размаўляю. Вось. Ой, здаецца, трэба мне ў справу ўмешвацца. Добрый вечар, мои маленькія сябры. Прывітанне, Феечка. Прывітанне, Феечка. Уявіце сабе, Так. я яму фокус, а ён яшчэ не задаволены. Ну-ну. Феечка, Так. я так чакаў абяцанай Топам вечарыны фокусаў, а ён... І фокусы не паказаў, і цукеркі з'еў. Так, а вы адкуль ведаеце? Не забывайся, Буслік, я ж фея, а
Але не засмучайся. Фокусы тебе покажу я. Правда? Так. А мне? А тебе не. Чаму гэта не? А тому, что ты подманщик. Буслік, вибачай, калі ласка, ну я забыўся пра абяцанне зрабіць вечар фокусу і не падрыхтаваўся. А чему ты одразу не сказал? И цукерки съел. Не стрымаўся, выбачай. Гэтыя? Феечка, вы сапраўдная фокусница. Навучыць мяне гэтаму фокусу. Я не фокусница, я чараўніца. І тых, хто не выконвае свае абяцанні, магу ператварыць у... У каго ж не ператварыць таго, хто не выконвае свае абяцанні? Ой, не трэба, феечка. Я абавязкова навучуся якому-небудзь цікаваму фокусу і пакажу яго бусліку. І вам. Абяцаеш? Абяцаю. Феечка, давайте я ему поверю. Ни у кого не треба топу перетворать. Хай застаецца медведиком. Ой, дзякуй, буслік. Ты сапраўдны сябар. Топа, стрымай абяцанне. Інакш. Абавязкова. Тады давайте глядзець мультфільм. Ой, ну што, мае маленькія сябры, трэба ўжо з гледачамі развітвацца, бо час класціся спаць. Мы жадаем усім добрай ночы. І салодкіх, як мёд, сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні тень, сонны тень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухают зорки с плюшки. Гулі все, казки все, похованные под подушки. Спять и мышки, и стрижи, спять машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.